Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Успомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. Белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипять. Стародавней литовской погоне не разбить, не спынить, не стрымать. Безмерную даль вы летите, а за вами, пред вами гады. Вы за кім у погоню спешите, где шляхи ваши идут и куды. Мо яны, Беларусь, понеслися со твоими детьми уздагон, что забыли тебе, отреклися, продали и отдали у полон. Бійте у серце їх, бійте м'ячами, не давайте чужинцями бить. Нехай почують, як серце ночами опротимой сторонце болить. Маці родная, маці краіна, не усцішыцца гэтакі боль. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе яму мой мерці дазволь. Усе лятуць і лятуць тыя коні, срэбранай зброяй далёка грымяць, старадаўнай крывіцкай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Поклади, ласка. Добрый день, шановное господарство. Меня зовут Алексей Диковицкий. На платформе Беларусь Tomorrow у эфиры программа «Республика». У принципе, вы зараз являетесь сведками гістарычнай падзеі. Паглядзіце, люди з розных краінаў, з розных кантынентаў прачыталі па-беларуску класічны верш нашага класіка, масла масляная пагоня Максима Богдановича. Усе мои гости не толькі вывучылі беларускую мову, але штодзённа альбо амаль штодзённа ёй карыстаюцца у працы, у побыце, для сваіх хобі, з розных іншых, у навуцы, з розных іншых прычынаў. Я зараз прадстаўлю гасцей. Гэта Александра Шапаліна, журналістка. Каля Александры будзе сядзець Курт Вулхайзер, доктар-ад'юнкт Варшаўскага універсітэта. Он акурат зараз заканчивая лекцию и приедет до нас праз прикладно 25 хвилин. Далей з левага майго боку Анхела Эспіноза, паэтка і перакладчыца. Тут з правага майго боку Байлун Сюй, які яшчэ сябе заве Валянцін. Гэта магістрант Ягелонскага універсітэта. Тут Алёна Кулей, як яна папрасіла яе прадставіць, мама дзвюх беларусачак. І Тамаш Блядынец, інженер і рэдактар Вікіпедыі. Думаю, шановне господарство, вы збольшага ўжо загадаліся, хто з маіх гасцей з якой краіны. Я вам усім дзякую за то, што знайшлі час прыйсці сёння у гэты такі дажлівы дзень, крыху халодны, але спадзяюся, што ў нашай студыі будзе цёпла. Сёння, дарэчы, звярніце ўвагу, у часы маёй маладосці казалі, што ў Савецкім Саюзе ёсць адна мова міжнацыянальных зносін, вядома якая. А сёння мовай міжнацыянальных зносін у нас ёсць мова беларуская. Усе, хто тут прысутнічае, ні ў каго з нас беларуская мова не ёсць мовай роднай. Тым не менш мы ўсе на гэтай мове размаўляем. І першае маё пытанне да маіх гасцей будзе такое: раскажыце крыху пра сябе і як сталася так, што вы вывучылі беларускую мову? Адкуль вы, чым займаецеся, і як сталася так, што вы вырашылі вывучыць беларускую мову? Хотите з мяне пачаць? Так. Калі ласка, возьмите мікрафон, такі вышэй трымаць, калі ласка, то трэба пацаніць. От зараз так, от так. Ага, добре. Ну да. Это будет для этого, для шорцаў. Это не будзе нам перашкаджаць, я спадзяюся. Я шмат разоў ужо распавядала гэтую гісторыю. Я сама з Расіі. Прыехала да Польшчы яшчэ ў 21 годзе. Гэта было перад пачаткам паўнамаштабнай вайны. І так сталася, што калі паўнамаштабная вайна пачалася, мы разам пачалі рабіць гэтыя падвойныя такія эфіры, таму што каманды не хапала, каб весці эфір цэлы час.
І таму увесь час. І таму мы вырашылі, што мы будзем аб'яднаць каманды, і мы сядзелі ў кадры расійскамоўнай відоўцы і беларускамоўнай відоўцы. І мой першы самы вялікі страх быў наконт таго, што я не буду разумець, што будзе мне распавядаць мой савідоўца. А мы павінны падтрымліваць нейкі дыялог, таму што няма нейкага падрыхтаванага эфіру, няма нічога гатовага, мы павінны чытаць, не ведаю, там з нейкіх соцсетак, з тэлеграмаў, нейкія навіны, распавядаць, што адбываецца ввогуле на вайне, таму што, па-першае, было адчуванне, што вайна зараз скончыцца за некалькі дзён, ну, таму што гэта не можа працягвацца доўга. Ну, у сэнсе, гэта было так страшна і так безумна, што мы былі ўпэўненыя, што зараз все скончыцца. Але некалькі месяцаў мы вялі гэтыя падвойныя эфіры, і за гэты час я пачала разумець, па-першае, беларускую мову. Я памятаю мои першыя словы. Гэта было, меня навучыў мой савідоўца Валер Руселек, і мои першыя словы былі: Валер, ты цудоўны хлопец. Это самое важное слово. Так, і гэта было першае, што я вывучыла на беларускай мове. Далей ужо, ну, канешне, я пачала нейкія каротенькія сказы фармуляваць, і ніяк так сталася, што я зацікавілася мовай праз тое, што я яе чула кожны дзень. Праз тое, што яна мяне атачала. Вось я аказалася ў нейкай даволі унікальнай сітуацыі, калі я была цалкам аточаная беларускай мовай. Ну так, я была ў сяродзе, таму што я ведаю, што там шмат хто з тых, хто здесь сядзіць, для іх было праблемай знайсці нейкае беларускамоўнае асяроддзе. Вось у мяне яно было, і я менавіта праз асяроддзе вывучыла беларускую мову, а потым уже у мяне з'явіўся беларускамоўны муж, і таму я практыкую мову кожны дзень, і спадзяюся, што яна становіцца лепей-лепей. Так, Ангел, мы тут націски прайгралі. Таксама скажу, што не першы раз расказваю гэтую гісторыю, паспрабую зрабіць гэта цікавы спосаб, таму што не ведаю, колькі разоў можна гэта слухаць. Добра, калі мне было 15 гадоў, я атрымала стыпендыю ад Дзярждэпартамента США і правяла месяц у Паўночнай Караліне. Вы скажаце, што Паўночная Караліна да беларускай мовы. Ну і гэта чаму? Таму што там былі людзі з розных краінаў Еўропы, Еўразіі і таксама з розных штатаў США. І многія людзі размаўлялі паміж сабой на розных мовах. То па-расійску, вядома, таксама былі палякі, з Балгарыі. І украінцы і беларусы часта размаўлялі між сабой, хто па-беларуску, хто па-украінску, узаемна. А я заўважыла, што рускамоўныя людзі наракаюць, што яны не разумеюць, што яны кажуць, калі яны пераходзяць на свае родныя мовы. Па-беларуску, па-украінску. Я зацікавілася, а потым, што сталося? Праз год у Балгарыі адбылася такая сустрэча 3 гадоў гэтай праграмы, і у мяне засталіся з гэтай праграмы проста сябры не толькі, але таксама з Беларусі, якія пачалі увозіць мяне пакрысе культуру, літаратуру трошачку, музыку, хаця паглядзім наколькі, калі будуць песні. Будзе конкурс, так. А потым у 10-м годзе, калі адбыліся выбары у Беларусі, я напісала такі тэксцік між вершам і хронікай, артыкулам, нешта такое. І моя сяброўка з Беларусі сказала, што слухай, ты павінна гэта неяк адправіць, таму што яго апублікавалі ў маім горадзе, у Маладзі, у Іспаніі. Ты павінна пракласці гэта неяк на англійскую і адправіць на гэты конкурс, журналістскі конкурс, які арганізоўваецца ў Варшаве. Это быў Беларусь у фокусе. Я тады была, калі арганізаваўся гэты конкурс, я была студэнткай першага года ў універсітэце. У мяне славянская філалогія была ў Гранадзе. Я вывучала рускую мову як першую замежную, украінскую таксама падвучыла дома, мела пачаць польскую за некалькі месяцаў. І добра, я адправіла гэты тэкст, некім цудам я выйграла гэты конкурс і запрасілі... І не было выхаду ўжо, так. Запрасілі мяне сюды, ў Варшаву. І я пазнаёмілася ўпершыню з людзьмі, з групай людзей,
якая між сабой размаўляе па-беларуску. Ну, вядома, што гэта былі актывісты, журналісты, ну, з палітыкаў, хто не быў у турме, ну, то быў на семінарах гэтых і гэтак далей. І я пачула гэтую мову, мне вельмі спадабалася і мова, і людзі, і тэмы, на якія яны размаўляюць і гэтак далей. Я падумала, Інтэлектуалы, хто па-беларуску, це інтэлектуальныя тэмы, так, правильно? Ну, так, вядома, ну, так. Ну, Па-беларуску кажуць, мова па-іншаму элітаў, мне гэта не падабаецца, але ў гэтым кантэксце, ну, было менавіта так. Ну, што сказаць, так? І мне так спадабалася гэтая мова. І думаю, ну, калі мне цікавая беларуская культура, я таксама сачу за тым, што адбываецца ў Беларусі, я павінна, прынамсі, на падставовым узроўні, ну, ведаць гэтую мову, валодаць, вывучыць да таго, што, ну, добра, я буду разумець па-беларуску, нават калі не буду ў стане адказваць. Але я так зацыклавалася на этой беларускай мове, што напрыканцы абараніла кандыдацкую То дысертацыю. есть значна больш, чым падставовы ўзровень атрымаўся. Ну, трошкі Не трошки. трошки больш. Ну, потым нейкі час працавала у сэнсе на кафедры беларусістыкі Варшаўскага універсітэта. Цяпер я налеў ва універсітэце, але ў інстытуце прыкладной лінгвістыкі. Але ну, таксама, так, пішу артыкулы, нейкія... Не толькі артыкулы, хіба і паэзію нават. Ну, і паэзію па-беларуску. Ну так, это я Ну забыла. так, это дробязь, конечно. Гэта не дробязь. Ну, як не дробязь. Так, паэзію, так. Я пачала пісаць паэзію і ўжо сканчваю гэтым, таму што я ўпэўненая, будуць іншыя цікавейшыя гісторыі. Я пачала пісаць паэзію, таму што гэта такая была моя методыка вывучэння мовы. Каб не толькі разумець, а адчуваць, так, гэтую мову. Але, ну, гэта былі, не ведаю, вучнёўскія тэксцікі. Я не думала, што будуць яны. Але, карацей, іх заўважылі ў інтэрнэтах Беларусі, перадалі Рыгору Барануліну, лёгка яго зямлі. І ён сказаў, ну, адправы мне кніжку сваіх вершаў і гэтак далей, сказаў, што можа варта выдаць гэтыя мае вершы. А потым, на жаль, адышоў, так? І напісалі з літаратурных часопісаў, давай вершы адправ. А я такая, у мяне 10 вершаў, давайте я дапішу трошки болей, так? Ну, і пішу, далей пішу. Супер. Бачите, атачэнне, вось першы выпуск, атачэнне адыграла ключавую ролю. Я ведаю, што у Валянціна таксама атачэнне мела значэнне. Калі ласка, раскажыце пра сябе крыху, як вы вырашылі з далёкай краіны, з Китаю, вырашыць беларускую мову? Добрый день, меня зовут Валентин. Як вы уже ведаете, что я з Китая. І зараз я навчаюся у Ягелонському університеті на українській філології. А мой шлях до білоруської мови почався зовсім випадково. Добок на четвертому курсі у нас з'явилася білоруська мова як факультативна. Але де гэта у вас? Де? У Китаї, так. А, у Китаї. Ну, гэта вже давно вже. Ну і я записався на гэты факультативний предмет, і так почався мой шлях до білоруської мови. Але ну, там факультативний предмет, там ведання вельми глибокі. І ми 2 семестри повторали найбільш основні фрази, привітання, до побачення. І так повторили 2 семестри. І тоді студентів було 5 чи 4, я не пам'ятаю. Ну і вони не були з славянської філології. Ну і усім було вельми тяжко вимовляти, тяжко було вчити гэтую мову. Ну і на кінці у нас викладчиця з Білорусі мені сказали, що зараз у них є вакансія безплатно вчитися у Білорусі. Ну і тоді я просто хотів поглибити свої веды по белорусской мове, ну, чему бы нет. Ну, и сказал, что я зацікавлений. Ну, и поехал у Беларуси, как глибей познайомиться с белорусской мовой. Але, коли я приехал у Беларусь, оказалось, что там ситуация
зусім іншае, што увогуле немагчыма знайсці беларускамоўнае асяроддзе, і амаль усе прадметы таксама былі на расійскай мове. Ну і на заняттях у мяне былі праблемы з беларускай мовай, што, хаця я там пісаў дысертацыю на беларускай мове, але на занятках на некаторых не можна было размаўляць па-беларуску. А потым я вырашыў развязаць гэтую праблему самастойна. І пачаў перакладаць розныя надпісы ў горадзе на беларускую мову, каб беларуская мова была у маім жыцці. А потым, і так, зараз мне падабаецца беларуская мова, таму што у працэсе вывучэння гэтай мовы я як бы чарпаю пачуццё задавальнення з веды, што я з часам даведваюся ще больш. Так. Дякую. Зараз, калі ласка, Альона, возьмите мікрофон, але я ще хотів одно слово сказати. Це, до речі, у вас, Валентин, вельми редкая ситуація, коли ви вучитеся на українській філології, що мови не перемішуються, бо це вельми часто, коли чоловік з іншого, зовсім іншого мовного осередку, і є близькі мови. Коли вчиш мову зовсім, скажімо так, іншою, тоді нема, а коли близькі мови, то вони часто блутаються. Я не почув у вас у вашей выказывании ані одного українського слова. Правда, Альона, не було? Так, правда, вітаю усіх. Мене звуть Альона. Я жонка беларуса і маці двох цудоўных беларусачак. Як гэта ўсё пачалося, моя беларуская гісторыя? Мы пазнаёміліся з мужам і, канешне, мова нашых адносінаў была расейская. Так як я з Украіны, ён з Беларусі, мы ведаем. Але калі я зацяжарыла старэйшай дачкой, муж сказаў, што вельмі хоча, каб ягоная дачка размаўляла па-беларуску, каб у яе была родная мова беларуская менавіта. Ён запрапанаваў мне размаўляць па-украінску з ім, а ён будзе па-беларуску. Але гэта было для мяне вельмі незручна. Такое ўражанне было, што да цябе чалавек гаворыць штосьці, ты яго разумееш, а адказаць нічога не можаш. Хоць і гэтыя мовы вельмі падобныя, але ўсё роўна мне было вельмі незручна, і я неяк натуральна пачала размаўляць проста па-беларуску. Я нідзе яе не вучыла, просто размаўляючы дома з мужам, вось праз каханне у нашу сям'ю прыйшла беларуская мова. Ужо другі выпадак кахання і мовы. Кахання і мова, так. Дякую. Томку. Добрый дзень. У мяне цікавасць да беларускай мовы з'явілася, я думаю, з двух прычынаў. Гэта было тады, калі я сканчаў сярэднюю школу, яшчэ перад гэтым, як я пачаў студыяваць. І тады у маім жыцці здарыліся две такія рэчы, якія кшталтавалі маю тоеснасць. Адна такая, што я пайшоў на такі фэст, які называўся Watch Dogs. І там я паглядзеў фільм, які мяне вельмі моцна ўразіў. Гэта быў фільм пра рэвалюцыю ў Югаславіі. І я тады пабачыў маладых людзей у маім узросце, якія рэальна змянялі штосьці ў сваёй краіне, якія выхадзілі на вуліцу, пратэставалі. Прабачце. І я проста адчуў гэты рамантызм гэтых падзеяў. Я сказаў, я хацеў бы у чымсьці падобным удзельнічаць. Я хацеў бы быць часткай такога, што я, як малады чалавек, магу штосьці змяніць, магу змяніць свет у лепшы бок. Ну і другая рэч, якая тады яшчэ з'явілася, то гэта быў інтэрнэт. У мяне дома з'явіўся інтэрнэт, і тады першы раз я мог свабодна, непасрэдна размаўляць з людзьмі з іншых краін. Не толькі чытаць прэсу, не толькі глядзець, што там распавядаюць у тэлевізіі, але прама размаўляць з людзьмі.
І тады тады быў такі камунікатар, цяпер, можа, ўжо мала хто памятае, ён называўся ІРЦ, і тады я па інтэрнэце па гэтым ІРЦу размаўляў з беларусамі, з украінцамі, спачатку, канешне, на англійскай мове, ну, але я больш і больш пачаў разумець, якая там сітуацыя, пачаў разумець абставіны. І тады, там быў хіба 2001 год, якраз тады у Беларусі прыбліжаліся выборы, і тады была там такая арганізацыя «Зубр». Ну і так атрымалася, што я пазнаёміўся з некалькімі людзьмі, якія былі звязаны з гэтым зубрам. Ну, мы пачалі размаўляць, я пачаў цікавіцца гэтым, я хацеў гэтым удзельнічаць, хацеў дапамагаць. Я там зразумеў, што беларуская мова гэта не проста толькі мова, але гэта пратэст. Значыць, кожнае беларускае слово, якое ты скажаш, гэта як бы маленькі пратэст, маленькая дэманстрацыя. І кожнае беларускае слово, якое ты скажаш, гэта такі маленькі удар у гэтую сцену, якая аслабляе гэты рэжым, гэтую дыктатуру. І тады я адчуваў вялікую такую матывацыю. Бо гэта не было проста тое, што цікава вывучыць новую мову. Толькі я зразумеў, кожнае слово, якое я скажу у размове з беларусамі, кожны раз, калі я скажу людзям пра беларускую мову, я дапамагаю справе Беларусі. І гэта мне давала вельмі вялікую матывацыю. І таму я настолькі моцна матываваўся, што я вывучыў беларускую мову до такой узроўні, як цяпер яна ў мяне ёсць. Ну супер, я таксама веру ў моц слова і лічу, што вот кожнае слово, якое будзе сказанае ў гэтай студыі, таксама ёсць, можа, не ударам, але пэўным прыкладам таго, як можна вывучыць мову, як бы не будучы нават з Беларусі. Я лічу, што такі прыклад важны. Не ўсе тут з вас былі ў Беларусі, як я разумею. Вот ужо Валентин пачаў гаварыць пра гэта, он прыехаў у Беларусь і Анхела, вы... Саша, вы же не были в Беларуси? Была, конечно. Были? Конечно. Ну вы говорили там... давно. Ну вы говорили по-русски там, Конечно. и все. Это было... Возьмите микрофон. Добре. То есть вы приехали, вы говорили там по-русски, все было окей? Так, все было... А вот скажите, я вот по сабе памятаю, што пакуль я не пачаў працаваць таксама часткова на рускую службу радыё Свабода, я быў перакананы, што добра размаўляю па-расейску. Потым меня правілі пастаянна, я, допустим, казаў у матэрыяле папа Ян Павел II. Иоанн, какой Ян? То есть Иоанн. И потом мы пошли на пиво с моими коллегами из русской, классные вельми, там Андрей, Саша, привитание. И я кажу, слухайте, ну скажите мне шчыра, у меня акцент? Нет, Леш, у тебя не акцент, у тебя говорок. Это слово говорок вельми файное. Вот коли вы были у Беларуси, там люди по-русски говорили с говорком или это была чистая мова? Насамрэч я гэтага не чую. Ну, у сэнсе, мне распавядаюць, што ёсць нейкі там, напрыклад, мой муж. Ён упэўнены, што ён ніяк інакш гаворыць па-расейску. Я гэтага не чую. Я ввогуле не чую акцэнтаў. Напрыклад, і доўгі час, напрыклад, я не ведала, што такое маскоўскі акцэнт. А я з Масквы, так. І я не ведала, як гэта гучыць. Ну, сэнсе, я не адчувала розніцы паміж там нейкімі, вось, як кажуць, говорамі. А, напрыклад, там у Расіі, у расійскай мове іх таксама шмат. Яны розныя, яны ў кожным рэгіёне нейкі свой говор, нейкія свае словы, і гэта па-першае, гэта цудоўна, па-другое, гэта натуральна. Ну, сэнсе... Так, конечно. Бо мова, яна адрозніваецца. Але у мяне... Я не разумею, чаму, але я гэтага не чую. Ну, сэнсе, і калі там хтосьці з беларускіх калегаў пераходзіць на расейскую, каб там яго разумелі, там, напрыклад, у нашай рэдакцыі тых, хто не разумеюць беларускую, я не адрозню. Ну, сэнсе, я б не пачула, але, напрыклад, мой муж заўсёды звяртае ўвагу, тыпу, ты чуеш, як ён прамаўляе «ц»? Ты чуеш, вот, дзеці? Я такая, слухай, ну, па мне, так, ну, прыкладна тое ж самае. Ну, так это благословенство не чуть акценту, не звяртаць на это ўвагі. Ну, знаете, я не ведаю, ну, можа, калі
прям прислухавацца і звяртаць увагу, то так, там пакетцік, дзеці і гэтак далей. Але ну, я не чую, ну, в сэнсе, вось, калі, напрыклад, хтосьці там на вуліцы кажа па-расейску, і муж мне такі, ну ты бачыш, што яны беларусы? Не, не бачу. Ну, сэнсе, А, у сэнсе па акцэнце, што па-руску ці то украінцы, ну, так, так. Ну, сэнсе, так, там, окей, ёсць там нейкі украінскі акцэнт, напрыклад, г і гэтак далей. Але, ну, напрыклад, у нейкіх там памежных рэгіёнах Расіі таксама. Ну, в сэнсе, там нейкая брянская... Не будзем хаваць, што там і беларускі акцэнт ёсць. Конечно, ёсць. Конечно. Не, ну шмат, ну, в сэнсе, і таму мне, напрыклад, складана аддзяліць ніяк розныя акцэнты. Я не чую, але, напэўна, яны ёсць. Калі хтосьці чуе, ну... Ну... Анхела, вы приехали в Беларусь и кажете «Привитание». И что? Или вы не казали ничего, «Привитание»? отказывали по-российски нормально. Ну, потому что ну, я чула, и я ведаю, что шмат людей сутыкаецца з моўнай дыскрымінацыяй. І, ну, часам зусім рэдка было, але я такі чалавек, я не вельмі вялікая, я заўсёды усміхаюся, відаць, што я нейкая замежная, не беларуска. Часам пыталі, ці я з Украіны, напрыклад. Але, ну, добразычліва. Звычайна, ну, па-расейску адказвалі. Часам я разумела, часам не, ну, таму што ва ўніверсітэтах вядома, ну, першая замежная мова, потым, што я памятаю з тае расейскай. Ну, але гэта ёсць таксама такое, што, маўляў, як это можна разумець па-беларуску, а па-расейску не, да? Ну, так. Бываюць такія пытанні. Ну, але я разумею. Ну, в сэнсе, я па-расейску разумею. То есть, як бы... Вы не сустрэліся з нейкай такой непрыязню? Толькі памятаю адзін такі выпадак, і гэта быў страшны выпадак, не ведаю ці расказаць, таму што ў нас такая мілая атмасфера. Але ў нас яшчэ час такі, што можна для дзяцей расказваць. Добра, ну гэта было на фэсце Стральцова. Менску. Я памятаю, гэта быў люты, і гэта быў люты-люты. У сэнсе мінус 26 тэмпература. Для вашай краіны акурат тэмпература? Ну, у сэнсе для майго рэгіёну так, але ў Іспаніі бываюць і такія тэмпературы. Мінус 20? У гарах і ў цэнтры. Ну, так, так. Ну, і не толькі. Ну, Іспанія вельмі розная. Я ў Іспаніі я паходжу з горада, які бліжэй да Афрыкі, чым да Францыі. Ну, таму для мяне так. Ну, это вельмі халодна. Выходжу з фэсту а другой ночы. І, ну, неяк, ну, там, ну, здаецца, што нават Андрэй Хаданович гэта быў, выклікаў мне таксоўку, таму што ў мяне памёр тэлефон, батарэі няма. Хаданович замаўляе мне таксі і прыязджае. Я такая кажу, ну, такі адрас, гэтак далей, мяне чакалі, ну, сябры, у якіх я, ну, так. І ён пачынае, ну, нормально говорите, ну, не ведаю, як яны кажуць, это, ну, говорите нормально, нормальным языке, бла-бла-бла. Ну, а я не хочу, тому што я ў Беларусі размаўляю па-беларуску. Кропка. Ну, хіба што хтось, ну, скажам, я сустракаю якога-небудзь турыста, мігранта, не ведаю, па-ангельску размаўляем, але або ангельская мова, або беларуска, або ўжо іншая замежная. Ну, таму што прынцыпы ёсць у чалавека. Калі адказваюць па-расейску, я нармальна стаўлюся, я ведаю, што ў людзей, ну, розныя сітуацыі, розныя гісторыі, я разумею, галоўная камунікацыя, але каб я размаўляю па-расейску, ну, то не, ну, гэта не хачу. І чалавек пачаў, ну, з пагрозамі, карацей, ну, што я магу паехаць куды-небудзь не туды, і нешта вам зрабіць, і пакінуць вас у лесе, так, нешта такое, калі не будзеце размаўляць нармальна. Я такая, ну, слухайце, мяне чакаюць сябры. Яны ўжо пытаюць, мяне тэлефон мёртвы, карацей. Я такая прыкідваюся, што ў мяне тэлефон. І яны казалі, што дзе я, таму што яны палічылі час, мы ўжо вельмі доўга катаемся, і яны выклікаюць міліцыю. Таму адвезці дадому і давайце не размаўляць, ну, таму што я нармальна размаўляю на беларускай мове. І ўсё. Ну, гэта адзіны выпадак. Так, можа, нейкі чалавек быў, так, але, ну, гэта я разумею, што так нездаровы чалавек. А звычайна, ну, людзі добразычліва, ветліва, нармальна. Ну, нават часам кампліменты нейкія скажуць. Нормально. Ну, файна. Вы, дзякуй, Анхела, вы, Валентин, ужо расказалі крыху про то, як вы прыехалі ў Беларусі і што не было
Хочете что-нибудь додать? Ну, канешне, калі я быў у Беларусі, я нейкі час размаўляў толькі па-беларуску, нейкі час размаўляў толькі па-расійску. Калі я размаўляў па-беларуску у амаль ва ўсіх публічных установах, то людзі ставіліся да мяне, ну, некаторыя ставіліся да мяне не вельмі добра, некаторыя ставіліся да мяне ну, досыць добра. Канешне, былі выпадкі, калі я загаварыў па-беларуску, а у адказ я пачуў фразы тыпу «говори по-человечески», тыпу «я не понимаю, говори по-русски». Ну, але У вас я... добрый русский акценту нема. Я не, ну, Ну, але ну, зараз я ўжо перастаў. Ну, я ўжо зараз не бяру, гэта блізка да сэрца, таму што часам, якая у нас першая мова, часам гэта не нашы выбары. Ну, і зараз стаўлюся да абедзвюх гэтых моў анолікава. Так. Алена, вы были в Беларуси? Конечно. Ну, але вы там як? Мы паўсюль былі з мужам у Беларусі, мы аб'ездзілі ўсю Беларусь. Такіх цікавых гісторый я прыгадваю, толькі вось мне адразу прыйшла, што калі мы былі ў Менску з мужам і прыйшлі ў краму, вялікі супермаркет, і акурат тады змяніліся грошы. Ага. І мы прыехалі, мы жывем у Польшы, прыехалі ў Беларусь, ну, самі яшчэ там да конца не ведаем, што і як. Вось, і стаім, размаўляем з мужам па-беларуску, паміж сабою штосьці. І касір проста сядзіць і кажа, мне вось гэтую купюрку і вось гэтую. Яна палічыла нас за іншаземцаў, што мы проста не беларусы. Яна не зразумела. Яна не зразумела. Можа, яна думала, што мы з Украіны, што размаўляем А ў па сэнсе, сваёй мове. што ясна. Але- Але... іншай мове, да? Так, на іншай мове. Але гэта было міла, ўсё роўна, ніколі я не сустракалася ні з агрэсіяй. Шчыра кажучы, я і саромілась, калі мы былі яшчэ ў Беларусі, размаўляць да людзей, калі не ведаюць, ці яны ведаюць беларускую, ці не ведаюць. І так думаю, божа, я да іх буду штосьці навязваць. Але зараз, калі б я прыехала ў Беларусь, моя бы мова была толькі выключна беларуская. Томаш, что-нибудь цікавае з Беларусі? Успамін? Так. Баявой маладосці? Так, я некалькі разоў быў у Беларусі, быў у большасці вялікіх гарадоў і некалькі невялікіх там мястэчак таксама. І я скажу так, як я размаўляў з беларусамі і пытаў іх, чаму яны не размаўляюць па-беларуску, яны часта гаварылі, што шмат хто рэагуе на гэта адмоўна. Шчыра кажучы, я ніколі з такім не сустрэўся. Я заўжды ў Беларусі размаўляў па-беларуску і заўжды рэакцыі былі вельмі пазітыўныя. Людзі рэагавалі класна, прыемна, сяброўска. Была такая сітуацыя, што мы пайшлі ў музей у гарадзе Раўбічы, каля Мінску, там знаходзіцца музей іканастасаў, зробленых з сломы. І я там даведаўся, што ёсць іншая цэна на квіткі для іншаземцаў, а іншая цэна для беларусаў. І там розніца вялікая. І мне палічылі як беларуса, бо сказалі, вы так класна размаўляеце па-беларуску, што мы будзем вас лічыць як беларусы. О, то есть ёсць нават карысць эканамічная ад таго, Так. што размаўляеш па-беларуску. Так, і таксама памятаю, што ў Магілёве я пайшоў у такую краму з сувенірамі, і там, калі яны пачулі, што я размаўляю па-беларуску, то яны сказалі, пачакайце, мы вам пашукаем сувеніраў па-беларуску. Што ім трэба было пашукаць сувеніры па-беларуску, але яны рэагавалі вельмі пазітыўна і ніколі не сустрэўся з адмоўнай рэакцыяй на беларускую мову. А з такіх, ну, можа, крыху смешных сітуацый я скажу, што калі я быў назіральнікам за выбарамі, у нас быў перакладчык,
І пераклад, калі я гаварыў да афіцыянткі ў рэстаране ў Беларусі, гэты перакладчык хацеў перакладаць з беларускай мовы на расійскую да афіцыянткі. Я сказаў, што не трэба, афіцыянтка дакладна разумее, але такі быў першая рэакцыя аўтаматычная, што гэтая перакладчыца пачала перакладаць на расійскую мову. Добра, дзякую вам за гэтыя гісторыі. Я ўсё-такі думаю, што ў большасці сапраўды рэакцыі пазітыўныя на мову калісьці. Я летеў, быў на лётнішчы, это даўно было, можа, 99-й год ці 2000-й, з такім старэйшым маім калегам з радыё, а ён большае жыцця пражыў у Амерыцы, мы з ім размаўлялі па-беларуску, і тады памежніца паглядзела на нас і кажа калегу: гэтыя дакладна з Канады. Чаму з Канады, не ясна было, але менавіта з Канады. Добра, шановныя мае, давайте крыху, так сказаць, дадамо забавы у нашу перадачу. Музычны конкурс. У мяне ёсць 1, 2, 3, 4, 5, 6 песняў. Тэарэтычна у кожнага, я спадзяюся, зараз прафесор уже павінен где-то прыйсці, но калі не прыйдзе, значыць, яму пакінем песню тую, которую ніхто не угадаў. І тэарэтычна у кожнага ёсць шанец угадаць якую-нибудь одну песню. Зараз я попрошу поставить першую. Мы будем давать вельмі караценькія кавалачкі, бо ведаеце яшчэ правілы Ютуба, чтобы нам не заблокавалі за там. Не думаю, что коллеги беларускія музыкі будуць надта хацець, каб это заблокавалі, але на всякий выпадак. Так что даем кароткі кавалачак, 5 секунд, калі ніхто не дагадае, то яшчэ 5 секунд, но калі не, тады, значыць, называю гурт і песню, і тады ідзем далей. І тады я попрошу, значыць, рэжысёрку паставіць першы кавалак. Кто-нибудь ведае? Так, Анхела. Колькі там чарапахаў было? 5? 3. 3 чарапахи. И кто это выконвае? І хто? НРМ. Правильно. Правильно, поехали цяпер другі кавалак. А вы вугле чуеце, правда? Бо я вуху чую. Так, як бы угадали, правда. Давайте другі кавалак, калі ласка, колеги. Але песня якая? Спіцна для самооблачэнка? Так, это калыханка, але ў выкананні Данчыка. Добра, так, разве. Ну, залічваем, так і быць. Давайте наступную, што ў нас? Осень, адчуваю сябе госцем. Нет, Хто-нибудь ведае? Навібэнд, конечно, осень, листопад. Листопад, правильно. Это я тут, вы пробачьте, в основном поставил такие, выбрал такие песни для дзядоў, але ведаючы, что у рэжысёрцы сидзіць великий фанат Наві Бэнд, думаю, ну трэба поставить, да, и тут вот есть. Так, что у нас еще? У нас еще 3 песни. Поехали. Ніхто не ведае. Сябры мои, гэта спадчына. Ад прадзедаў спякоўным векоўным засталася спадчына у выкананні акурат песняроў. І яшчэ 2 песні. Не. Яшчэ. Польскі спевак. Не. Не, гэта... Радыё Свабода. Свабода. Уліс. Уліс Слава Корані, Радыё Свабода. На Радыё Свабода я працаваў шмат гадоў, таму это мне блізкае майму сэрцу. Калісьці, уяўляеце сабе, гістарычная падзея, я калісьці ўручаў на фестывалі басовішча Улісу нейкі там... Не памятаю, нейкі прыз за гэтую песню. Боже мой, калі б я подумаў, што калісьці я буду працаваць на Радыё Свабода і ўручаць музыкам, которые былі, ну, небажителями от радыё, на котором працую, прыз. Цікава. І апошняя. Мы твою господу завещаляем святый вечер добрым людям. Да, не. Ніхто не ведае?
Гэта палац, Без панятку. Святы вечар і Олег Хаменко, который, на жаль, зараз знаходзіцца у турме, таму такім чынам хацеў таксама узгадаць і пажадаць яму сілаў вытрымкі. Добра, дзякуй за гэты конкурс. Нема прафесара з Амерыкі, калі б ён тут быў, угадаў бы ўсё. Ну, але прыкладна палова на палову і так не дрэнна, і так не дрэнна. Калі б мне паставілі іспанскую музыку, я бы не думаю, што я ўгадаў. Не, вядома, акрамя такіх, што ўсе ведаюць, але я знаю адзін Тierra Santa, металёвы гурт іспанскі, да. Вось. Далей. Памятаю, 90-е гады я з Пінска і пражыў палову жыцця на Палесе, большую палову. Я памятаю, што аднойчы да нас прыехалі ў госці галандцы, і, можа, 96-й год, так, вот 7-й яны прыехалі і папрасілі, ну, звычайна, што людзі просяць, там, знаеш, паглядзець помнікі, там, а яны папрасілі завесці іх на балота, знайсці балота. Ну, пасля сацыялістычнай, камуністычнай меліярацыі там балот не шмат засталося на Піншчыне, але былі все-таки. І мы завезли іх на балота, там такіх чалавек 4-5 былі, і пару чалавек былі такіх ужо, ну, тады мне яны падаваліся ўвогуле какие-то дзедамі, ну, ім можа было там 60 гадоў, 70, падаваліся нейкімі старажытнымі, так сказать, ну, древнімі старикамі. І раптам адзін з іх пачаў плакаць. Ну, а этом болоте, ну, там комары, ну, я думаю, что они тут, это еще плакать почал, думаю, что, я говорю, а что вы, как бы, ну, не емко ж пытаться, мало ли что человек, может, вспомнил, что молодость, там, кахание, что, а он кажет, что вот, это то, чего у нас нема, а что было еще, когда я был детем, я памятаю, это болоты, вот это запах этого болота, я думаю, боже мой, вот это да, у нас золотый запас, кажут, у Беларуси нема экспортных товаров, вот, привозь голландцев на болото и продавай им запах, да, там, як это продаюсь, там, пушки там, с поветром Вильни, допустим, да, с поветром пінских болот. Для меня, я тогда был вельми молодым человеком, для меня это был некий сюр. Думаю, боже ты мой. І ось це мне як узгадалося, коли я думав про той, вот, може у вас так само хтось болота любить, і болоти. В сенсі, а що, по-вашому, вот, може захопляти у Білорусі людей з інших країн? Ну, скажи ты белорусу, что болото крутей за испанский пляж, да? Ці там, допустим, за Великую Китайскую стену, ці за, не ведаю, Гданьск, ці там, скажем, Закарпаття, ці я не ведаю, что еще, да? Вот что можно у Беларуси захопить? Такое, что вот, вау, классно, да? Вот мы сюда приехали, и пора ли приехать ну, нашим землякам? Кто почне? Давай. Я захапіўся, калі я прыляцеў у Беларусі, а менавіта часцінёй. Часцінёй? Так. На вуліцы вельмі чыста было. Таксама, ну, мяне таксама запрасілі у кватэру да сяброў. І у іх дома таксама вельмі чыста было. Гэта такі парадак, якога я яшчэ ніколі не бачыў. Усё вельмі чыста. Запрашаць людзей і паказваць, глядзіце парадак, да? Алёна. Магу дадаць да гэтай часціні, мне яшчэ падабаецца ў беларусах і ў Беларусі тое, што ёсць такая неабыякавасць. Неабыякавасць? Так, то бок яны дбаюць пра ўсё, што вакол, не толькі ў сябе, у хаце і на падворку, а і па-за плотам. Таму што калі праехацца нават маленечкімі вёскамі, усё проста вельмі задбана, усе проста пра не толькі пра чысціню, а і пра кветачкі і ўсё вырошчваюць, і гэта проста прыгажосць такая вакол. О. No, чысціня ў Беларусі гэта вельмі вядомая з'ява, і кожны, хто прыязджае ў Беларусь, пра гэта гаворыць. Сапраўды так і ёсць. Ёсць такія краіны, пра якія часта гаварыцца, што яны вельмі чыстыя, што, напрыклад, там Швецыя ці Японія.
No, Kareja. tak, u porównaniu z nimi naprawdę Białorus... Północna. U północnej nie był, ale porównania nie ma, ale u Białorusi naprawdę czyściej. Za Szwecją To prawda. dokładnie, często tak samo i za Japonią. To ciekawa zjawa, wielmi taka pozytywna, jaką warto ганарыцца, i to бачна, што гэта ідзе ад людзей, бо тут Ад людзей, бо гэта не толькі вот апошнія дзесяцігоддзі, гэта ёсць запіскі, допустим, расійскіх падарожнікаў там з таго ж 19 стагоддзя, дзе яны таксама звяртаюць на это ўвагу, што ў Менску, допустим, вельмі чыста ў параўнанні там з Петербургам, допустим. Ёсць таксама вельмі прыгожыя і чыстыя натуральныя возеры на поўначы Беларусі. Там не так шмат такой турыстычнай інфраструктуры, як у некаторых краінах, але там ёсць вялікі патэнцыял. І варта гэтым зацікавіцца, таму што, напрыклад, у Польшчы на Мазурах ёсць возеры, але там ужо вельмі так урбанізавана, там вельмі шмат людзей. А калі хтосьці хоча пабачыць такія возеры больш натуральныя, то там у паўночнай Беларусі дакладна ёсць іх шмат, варта іх пабачыць. Но балоты, сапраўды, яны былі знішчаны, але там яшчэ іх шмат засталося. І я бы сказаў так, з кропкі погляду паляка варта пабачыць Мінск. Таму што палякі, калі едуць у Беларусь, яны часта едуць у гародню. Яны лічаць, што гэта найбольш цікавы горад. Але я бы сказаў, варта паехаць менавіта ў Мінск, таму што Мінск... У Польшчы няма такой... Там вельмі шмат такога сталінскага ампіру, якога ў Польшчы ўвогуле няма, або вельмі мала. Ёсць крыху ў Варшаве, так. Крыху так, але гэта зусім не той маштаб. Проста Мінск для паляка экзатычна. І калі камусьці цікава пабачыць такую сапраўды іншую архітэктуру у вялікім маштабе, вялікія плошчы, вялікія шырокія праспекты, палацы і гэтак далей, якіх у нас проста няма, варта паехаць менавіта ў Мінск. Гэта не так далёка, ну цяпер ввогуле цяжка паехаць так проста ў Беларусь як турыст. Но мне асабіста захапіў Мінск менавіта таму, што ён быў вельмі іншы за польскія гарады. Ну, я тут слово дадам. Ты сказаў, што лічыш, што палякі лічаць, што самы цікавы горад у Беларусі гэта Гародня, але, вядома, я не магу пагадзіцца, бо самы лепшы горад у Беларусі гэта Пінск, канешне. Так, дзяўчыны, чым у Беларусі варта захапіцца? Берыце. Ці Добра, можна? ну, можна, варта, трэба. Ну, як ужо казалі, прырода вельмі прыгожая, ёсць азёры, ёсць лясы, палі, гэта для мяне экзатычна. Ну, бо там так у вас сама, ну, гэта выпаленая то ж самае. земля. Не лепей не гора за іспанскі пляж, просто па-іншаму гэта ўсё. Але для мяне самае захапляльнае з пункту гледжання, скажам так, культуры, ну, гэта хіба што, ну, літаратура, паэзія, вядома, і народнае мастацтва. Вы сказала, ну гэта вельмі цікава. Гэтыя строі, гэтыя фантастычныя, ну не ведаю, выцінанкі, напрыклад. Ну, для мяне, ну гэта зусім круто. Ну людзі захапляюцца, напрыклад, японскім арыгамі, так ці што, ну а выцінанка беларуская чым горшая. Нічым. Ну, вось. І што? Ну і ментальнасць людзей мне падабаецца. Якая яна ментальнасць? Зараз мне падабаецца тым, ну можа не ментальнасць, можа не тое слова, а трактаванне іншых, стаўленне да іншых людзей. Бо нават у Менску, калі я была, ну добра, экзатычная архітэктура, тое, сёе, але тое, што людзі заўважаюць, так, ну, што у некай бабулькі, некая, ну, там, цяжкая валізка, ці што, дапамагаюць. Або мама з дзіцём, або там хтосьці падае ў лёдзе, ну, я падаю ў лёдзе, я не ўмею хадзіць па лёдзе. І мне памагаюць, у Варшаве мне менш памагаюць. Цікава Чаму Менску памагалі, напрыклад, ну, дапамагалі. Таму, ну, мне здаецца, што гэта таксама варта заўважыць. Можа, таму, што беларусаў менш, і гісторыя цяжкая, краіна іншая. Беларуская гісторыя цяжкая, о... Ну, не, лёгенькая, весёленькая. Што я скажу? Ну, перадам мікрафон лепей. Я, насамрэч, уже дрэнна памятаю Беларусь, таму што я была больш за 10 гадоў таму, і гэта было не шмат разоў. У сэнсе, напрыклад, калісьці мая маці працавала ў кіно, і часта
здымкі былі менавіта ў Беларусі, таму што было танней, Так. нейкія там Чыста зноў жа. таксама чыста, ну сэнсе, ну, не, калі сур'ёзна. І ну я разумею, што, напрыклад, канешне, Беларусь менш закранутая вось гэты, яна больш натуральная нейкая, яна больш пра прыроду. І калі, напрыклад, я жыла ў Кіеве, я таксама хадзіла, і мяне захапляла тое, колькі там было вось гэтай славянскай культуры. Як, напрыклад, украінцы зараз, ну, па сутнасці, адраджаюць сваю культуру, і яна развіваецца, і так далей. У Расіі я ввогуле такого не памятаю. На сэнсе, гэта было ніяк маргіналізавана, і калі там мы гаворым пра нейкую ну, пра нейкія там народную культуру, пра нейкае такое, гэта было больш, ну, штосьці там для старэйшых людзей, штосьці такое, ну, тыпу, не моднае. У Киеве было наадварот. Меня захапляла тое, што ты можаш там паехаць, не ведаю, нейкі парк, дзе стаяць хаткі, як выглядалі там у розных рэгіёнах Украіны, напрыклад, з гэтай дамы, як іх абставлялі, што там было, нейкі такі народны, і там можна слухаць таксама музыку, шмат фестываляў і гэтак далей, і нейкая там ежа. Мне падаецца, што ў Беларусі в гэтым сэнсе таксама, ну, шмат прастору для таго, каб гэта развіваць. Патэнцыял, напрыклад, так, ну, канешне. І, напрыклад, не ведаю, рабіць нейкія рэйвы. То бок мы ведаем, што ёсць шума, якая робіць такі нейкую і вельмі цікавую музыку, якая пабудаваная на нейкіх народных, этнічных так, матывах, але яна вельмі сучасная. Ну, сэнсе, гэта такі, не ведаю, як его называецца, электрафолк, штосьці такое. І мне падаецца, што калі мы гаворым пра нейкі там турыстычны патэнцыял, то гэта таксама вось нейкія этнічныя фестывалі, смачная ежа, вельмі натуральныя прадукты. Беларусі смачная ежа? Ну, мне падаецца так. Правильно. Ніхто, да рэчы, пра ежу не сказаў, да. Не, я ввогуле, я езжу па розным краінам за ежамі. Ну, кулінарны турызм. Так. І мне гэтым таксама Польшча падабаецца, таму што тут шмат всього, і шмат таксама розных кухань. Ну вот, беларуская, тут усе у нас Межземноморье, вось там файныя диеты в Іспаніі, там где-то, а оказывается, мачанка і дранікі. Ну, таксама смачна, ну, сэнсе, і... Я вам яшчэ раскажу одну сітуацыю з уласнага жыцця. Марыя Сёдерберг, шведская журналістка, которая шмат таксама займалася Беларусі, вось она рабіла вялікі фотоальбом, яна фотограф, пра Палессе. І так атрымалася, выпадкова мы сустрэліся ў Пінску, бо ніхто не ведаў ангельскай мовы, яна да ўсіх звярталася, і я быў тым, хто ведаю, она попросила меня, значит, возить ее по Полесье. Я был такой великий, это 90, может, какой-то 6-й год, у них великий фотоаппарат, эти дорогие эти стушки, там какие-то акфа, какие-то там. И вот мы едем, и она сейчас скажет: стой. И спиняемся, вёска, какая-то хата, она чу. Я говорю, я потом 10 метров проедем, снова, стой. И фотографирую. Я говорю, что ты, вот скажи мне, фотографуешь у Гоголя? Ну, как бы, я разумею, что можно там один здымак, два зрабіць у этой вёсцы, але што ты хаты фотографуеш? Она кажа: ты не разумееш, у вас на Палессі незвычайная, нідзе на свеце такой калярыстыка, то есть колеры, гэтыя колеры хатаў. І она кажа: слухай, это такія артыстычныя сумесі фарбаў у вас. У меня такі смех проста вёскі тады пачаўся, бо ведаеце, у чым тады яшчэ 80-е, 90-е годы, у чым сакрэт быў у гэтых розных колераў. Нельга было купіць фарбу нідзе. І калі хтосьці, допустим, ужо мог купіць, то купляў, допустим, 20 банак этой фарбы. 5 банак ці 10 пакрасіў, 10 засталіся. Прыходзіць потым там брат ці швагер і кажа: у тебя фарба ёсць, бо я от купіў 5 банак, 5 мне не хапае. Он так бяры, вось. Яны тут змешваюць, потым яшчэ ад кагосьці пазычылі, чтоб хапіла на хату. А які колер з гэтага выйдзе, як бы ніхто не думаў. Ну, больш-менш нармальны, да і все. І таму і гэтыя маглі гадамі, гэтыя, значит, фарбы змешвацца, у каго там, у суседа пазычыў, яшчэ ў кагосьці, яшчэ новыя купіў. І таму такія незвычайныя колеры выходзілі. А з пункту гледжання замежніка гэта незвычайна
творчае вялікае такое дасягненне, што ўсе хаты памаляваныя іначай, думаючы, што гэта вот менавіта хтось адмыслова гэта змешваў гэтыя краски. Іх проста не было. Да? Так што таксама вот патэнцыял можна паглядзець. Добра, шаноўныя, давайте яшчэ адзін конкурс, будзе лягчэй, уже не будзе музыкі, не будзе песняроў, это словаў, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Некаторыя, слухайце, я прызнаюся, шукаў тыя словы, мы тут з калегам з Ігарам шукалі, я такое словачка, слаўцо знайшоў, нават яго і раней не ведаў. Вельмі смешнае. Як вы думаеце, што оно значыць? Боже ты мой, мардасцёб. Разважайце, мардасцёб. Мардасцёб. Так, ну. Тады это значыць, што вы Ну, в сказалі? сэнсе сцёб гэта як жарт, як некая. Ну. Не ведаю. Мардасцёб. Мардасцёб, значит, это грубый жартовник, да, кто жартуе, да. Я это слово не, ну, я ж так само не носьбіт, но не ведал. Теперь слово, я думаю, что все ведают, а кто его ведает, может и кто и не ведает. Талака. Микрофон, кто ведает, что такое талака? Я чуў гэтае слова, Да. я гэтае слова чуў, але магчыма не ведаю яго значэння, але Я ведаю, здаецца. Еще раз? Да, давай. Ну, гэта такая сацыяльная акцыя, скажам, калі ўсе збіраюцца дапамагчы суседу, напрыклад. Допустим, побудовать хату, там, Згорела да, хата. да, талакой. Робим талакой Талакой. нечто, да? Ну, і Правильно. таму цяпер збіраюць грошы таксама. Ёсць такая платформа Талакой, да. «Талака», каб разам. Так. Добра. Наступное слово у нас, значит, талаку ведали, мордостёба не ведали. Что такое пстрычка? Пстрычка? Подобно до польского. Боже, иду, хотел уже, знаете, что польское не было. напэўна, каб уключыць або выключыць святло. Може, але пстрычка у дадзеную выпадку пстрыкнуть. Можна у нос кагосьці пстрыкнуць. О, гэта лепей. Гэта такие, значит, можно дать щаўбан моцны, а пстрычка это легкий такие, Ну, так. да, легкий щаўбан. Так, пстрычка ёсць. О, зараз будзе слово. Гэта ніхто тут не такі, як это слово, это не про вас. Абібок. Ну ясно. Ну как снова польское, боже. Но. Я не удзельнік. Ах, так. Абібок. Ну, некі неразумны чалавек. Які? Неразумны, Неправильно. не? Неправильно. А, я Есть думала, еще что варианты? Алена, ну-ка кажи абібок. Ну а что, як, ну прикладно. Абібок. Аби. В смысле, не оберега, а аби. Обивать. Обивать. Абибок. Ну, что типу... Теннис? Нет, показываешь теннис. Ні, ну, адбіваць, ну... Не. Щиро, Аби. щиро ніколі не ўжывала гэтага А слова. вот теперь я сподіваюся, что не будешь у дочерей до мужа, допустим, уживать. Абібок. Слухайте, хто обіває баки? Это гультай. Гультай – лінівий чоловік, який нічого не робить. Обібок? По-польську можемо теж так powiedzieć. Але на польскай мове абібок мае іншае значэнне. Абібок па-польску гэта лень. Ну, То есть ніхто нічога не робіць. так, ну гультай, лінівий чоловік. Так. Окей. Ну, Так. Разобралися. Теперь, ладно, еще одно такое словцо. Рызьо. Рызьо. Не... Рызьо, это з Риги кто-то. Не, жартую. Рызьо. Ні, тут навіть я не ведаю, як це, до чого можна було би, як це подумати, які асоціації можуть бути. Нема ризьо. Магчыма, у кантэксце скажаце, і мы, можа, Апранутий у ризьо. у штосьці У не вельмі рыззё. прыгожы. Гэта нават не гучыць як... Як беларускае Як слово. беларускае слово. Каталонскае. Гэта... Не ведаю. Не валодаю настолькі. Ну, там. Да китайское так само не подобно. Слухайте, рызьо – это такое старое подраное оденье. Як Да? абарванец нейкі. Так, оборванец, о, у рызі, да. Хорошо. Ну все, засталися у нас 3 слова, які ви, напевно, будете ведати. Тут все військові люди. Одразу я ведав, що скажете. Свіран. Що таке свіран? так.
Не, это по-польску есть, не может быть. Не, по-польску нема такого слова. Боже ты мой, ну кажи, добра. Свіран – гэта будынак на вёсцы, дзе трымаюць зярно, напэўна. Правильно. Правильно. Я ведаю, таму што ў Вікіпедыі проста пісаў пра гэта калісьці. О, пан професор, заходзьце, сядайце, калі ласка. До нас долучыўся спадар професор, да, Курт Вулхайзер, доктор і ад'юнкт Варшаўскага універсітэта. Дзякуй, што вы до нас долучыліся, дзякуй, што тут прыехалі. Вы прапусцілі музычны конкурс, дзе бы, я сказал, вы угадалі бы ўсе песні. Калі ласка, тады мы перарвем наш другі конкурс. Я для вас паўтару такім экспромтам гэтыя беларускія словы. Можа, вы будзеце ведаць, бо у нас тут палову слоў не ведалі, цяжкіх беларускіх слоў. Але на пачатак скажыце, калі ласка, пра сябе некалькі слоў і скажыце, як так сталася, што вы, ну, галаву вам прыйшло вывучыць беларускую мову. Меня зовут... Вышэй трымайце, калі ласка, мікрафон. Меня зовут Курт Вулхайзер. Я... Возьмите, не, секунду. Просто покажите, калі ласка, бо у нас тут техника, да. Складанная техника. Так. Вот. Все добро. Меня зовут Курт Вулхайзер. Я со Злученых Штатов. Вырос у штате Колорадо, на заходе. Але, апошние, амаль 20 годов я жил у штате Массачусетс, под Бостоном. Выкладаў там у розных універсітетах, у тым ліку у Бостонскім каледжы, у Гарвардскім універсітэце. А цяпер я ўжо працую у Варшаўскім універсітэце на кафедры беларусістыкі. Вось. Як это сталася, што я вырашыў вывучаць беларускую мову? Гэта доўгая гісторыя. Але, калі я паступаў ва універсітэт, у далёкім 79-м годзе, Савецкі Саюз толькі уварваўся у Афганістан, вырашыў, трэба вывучаць расійскую мову, трэба ведаць свайго ворага. Карацей, доўгі час вывучаў расійскую мову, потым пачалася тут у Польшчы, пачаўся рух «Салідарнасць» у Польшчы, я вырашыў вывучаць і польскую мову. А потым ужо у другой палове 80-х, это ўжо перыяд перабудовы ў Савецкім Саюзе, я даведаўся пра беларускі нацыянальны рух у савецкай Беларусі, это мне было цікава. А паралельна я яшчэ я вырашыў займацца славянскай лінгвістыкай, і я зацікавіўся гісторыяй кнігадрукавання ва ўсходніх славян, і, канешне, даведаўся пра Скарыну, ягоную дзейнасць. Это мне было вельмі цікава. Я пачаў вывучаць гісторыю беларускай мовы і ролю старажытнай беларускай мовы у вялікім княстве літоўскім. Мне гэта было вельмі цікава, бо нам нічога не расказвалі пра гэта на занятках по истории. Поверьте, нам так само не рассказывали. Так что вот это мне треба сказать, что спочатку я цікавився і гісторією беларускай мовы, але пад уплывам падзеяў у савецкай Беларусі у другой палове 80-х гадоў я вырашыў вывучаць сучасную беларускую мову. І нейкі час самастойна вывучаў, а потым даведаўся, што ёсць стары эмігрант з Беларусі, пенсіянер, былы бібліятэкар у бібліятэцы індыянскага універсітэта. Вось, і я якраз папрасіўся да яго у вучні. І так што гэта было вельмі цікава, вельмі цікавы чалавек, Палікарп Манько. Ён
ён быў з Магілёўшчыны, з усходняй Магілёўшчыны, ось, а яшчэ памятаў перыяд беларусізацыі ў савецкай Беларусі. 20-е гады. 20-е гады, ён нават студэнтам будаваў дом ураду. Так што, ось, вельмі цікавая гісторыя у яго. Ось, і я патрапіў упершыню ў Беларусь у 90-м годзе. І вот вы там, калі гаварылі па-беларуску, там, якая была рэакцыя? Рэакцыя, здзіўлення. О, напэўна, старая эміграцыя. А вось што цікава, я вырашыў, значыць, я перайшоў ад гісторыі мовы да сучаснай сітуацыі. Я вырашыў вывучаць з'яву двухмоўя у гарадскім асяроддзі, але вельмі цяжка было знайсці двухмоўных тады. І што цікава, вось мае, значыць, я пытаўся у калег, у знаёмых там, ці ведаеце вы людзей, які дома размаўляюць па-беларуску. І тады казалі, ведаю, там ёсць такі чалавек, ёсць такая сям'я, але вельмі іх тады здавалася было вельмі мала. Хаця насамрэч я ведаю, што тады яшчэ даволі шмат размаўлялі проста на трасянцы дома ці на рэгіянальных дыялектах. Мала валодалі літаратурнай мовай, так, і тым больш не карысталіся у паўсёдным жыцці. Але, карацей, гэта першы вопыт быў менавіта ў... Цікава. Добра. Штат Каларада, правда? Так. Бачыце, якая ёсць сувязь паміж штатам Каларада і Беларусю, якая ёсць... Гарадскі жук. Так. Мяне заўсёды дражнялі. Але вот чаму, я не памятаю, у нас я памятаю, што дзед казаў наліць, бо это каларадска жука ніяк нельга знішчыць, ведаеце, закапаць нават нельга. І тады трэба было ў ведро наліць керасіну ці бензіну і туды збіраць этих жукоў і спаліць потым, толькі так. Чаму іх называюць каларадскія? Трэба паглядзець, я не ведаю. Але весь час палохаюць, што амерыканцы скінулі на нас жукоў, чтобы, значыць, не было бульбы. Так што тэорія замовы такая ёсць. Стонка. У Польшы ж таксама такая тэорія, да? Стонка, да, каларадскі жук, што таксама. Карацей, вот... Але у нас 100 сартоў бульбы. Такі прыгожы штат. О, вядома. Жукоў няма такіх там. Напэўна, ёсць. Вот, загавар раскрыт. Добра, дзякую вам, прафесор. Тады, значыць, мы вернемся до нашего конкурсу. Два слова засталіся, которые еще не угадал никто. Просто покладите на столик. Два слова, которые еще не угадал никто, а потом еще вас проверим. Добра, сябры мои, увага, два слова засталіся. Плявузгаць. Это что такое? Плявузгаць. Плявузгаць. Ангел. Гэта чытала аднойчы ў каментары на Фейсбуку, але не ведаю, ці ўжывалі ў правільным сэнсе. Гэта было ў сэнсе пляткаваць, крытыкаваць такім тоном. Это пустословие, это нешта такое говорить безглуздзіччу, абы што, чушь, так сказать, молоть чушь. О, ясно. І апошняе, у нас, гляжу, тут чэмпіён Ангела. І апошняе, значыць, слово телепацца. Телепацца. Можна сказаць, яшчэ валачыцца? Так, то есть павольна ісці, телепацца. Кажуць, што это, ёсць такі жарт, ведаеце, лінгвістычны, што слово телепат, который там, это ад беларускага слова телепацца. Добра, спадар прафесор, абібок, што азначае па-беларуску? Абібок, я чуў слова, але... Возьмите микрофон. Абібок, не, хорошо, гультай, не ведаеце. Цяпер пстрычка. Пстрычка. Это, до речи, так с польским стрычак, это повесить какой-нибудь. Але пстрычка – это легкий щаўбан. Свиран? Свиран, это, такая будова. Так. Талака? Талака, калі разом нешта робяць. Вы учыцеся, моладзь, вы учыцеся, гаспадара прафесора. Добра.
Што ў нас яшчэ? Дзякуй вялікі. У нас тут цяпер блок пытанняў такі пра да кожнага з вас. І нам трэба это пастарацца коротка, таму што ў нас ужо больш чым гадзіна мінула нашага эфіру, я нават не заўважыў. Расія. У Расіі жывуць дзесяткі народаў, калі там не сотні са сваімі мовамі, і гэтыя мовы хутка, некаторыя, прынамсі, хутка знікаюць, так? Бо яны ў школах часта не абавязковыя, альбо там менш абавязковыя. Як, допустим, у маёй маладосці, то беларуская мова была такой, ну, ее было менш, чым рускай мовы, дзіцям вайсковых можна было не хадзіць на беларускую мову. І, значыць, вот, па-вашаму, ці дзяржава павінна ратаваць мовы малых народаў, нават калі большасць жыхароў гэтых, вот, праўда, мясцовасцяў ці там рэспублікаў, которые дзе эта мова родная, выбіраюць рускую мову. Ці дзяржава павінна нешта з гэтым рабіць, ці няхай все русифікуецца, па-вашаму, у вашай краіне? Ну, мне падаецца, што павінна, ну і ў Расіі, напрыклад, залежыць таксама ад рэгіёну. Дзесьці ёсць рэгіёны, дзе нацыянальная мова, яна вельмі шмат ужываецца, і, напрыклад, гэта Чечня, напрыклад, гэта Татарстан, тыя мовы нікуды не знікаюць. Нягледзячы на тое, што, можа, не так шмат засталося там таксама чечэнцаў, ну, сэнсе, не, іх шмат. Ну, напрыклад, у Чечні все размаўляюць па-чечэнску. Ну, і гэта залежыць ад рэгіёну. Так, мне падаецца, што дзяржава павінна ніяк падтрымліваць, але я не ўпэўнена, ці гэта так проста. Ну, сэнсе, я не ўпэўнена, што... Я не ведаю, у мяне няма адказу, як выбудаваць сістэму так, каб людзі захоўвалі сваю родную мову, каб яна была прывабная, каб захоўваць, не ведаю, ну, сэнс, чаму ее вучыць. Таму што вельмі шмат людзей, напрыклад, зацікаўлены нейкай, можа быць, нацыянальнай ідэі. Ну, сэнсе, калі, напрыклад, мы гаворым пра Беларусь, можа быць, шмат беларусаў, якія зараз жывуць у Беларусі, яны, можа, не настолькі захоплены там нейкай беларускай культуры, і можа немагчыма сітуацыя, калі там большасць з гэтых людзей будуць ёй захоплены. Але трэба стваряць нейкія, па-першае, ну, нейкія інструменты, каб гэтая мова захоўвалась. Напрыклад, не ведаю, выдаваць грошы на пераклады кіно, ну, напрыклад, каб была агучка добрай якасці і гэтак далей. Ну, сэнсе, калі ты робіш так, што гэта мова, хацяць людзі ці не, атачае іх, яны будуць яе ведаць. Гэта можа зрабіць дзяржава. Таму што, але зрабіць так, каб кожны чалавек у краіне быў захоплены сваёй роднай мовай, мне падаецца, што гэта немагчыма, ну, гэта, ну, сэнсе, нейкая, ну, мэта такая вельмі вялікая, але... Ясна. Я, ведаеце, я задаю те пытанні ось кожнаму з вас для таго, што, быць можа, таксама і мы, беларусы, нешта пачуем, так сказать, цікавае для сябе увогуле у вырашэнні моўных пытанняў у розных краінах. Алёна, пасля, ну, не гледзячы на то, што, на жаль, працягваецца дагэтуль вайна, частка людзей ва ўкраіне ўсё адно застаюцца расійскамоўнымі, правда? І па-вашаму, вот што з гэтым трэба рабіць? Ці з гэтым дзяржава неяк, не ведаю, супрацьстаіць гэтаму, ці проста няхай так застанецца, ці гэта неяк трэба рабіць рэзка, ці паволі, ці гэта не трэба ўжо? Ну, ведаеце, шмат украінцаў размаўляе па-расейску. Гэта праўда, гэта было даўно, і людзям цяжка за адзін дзень перайсці, вось, таму што вайна пачалась ці што, але ўлада намагаецца, стараецца зрабіць гэта, можа, у нейкі змушальны спосаб, таму што забараняецца мова на тэлебачанні, кніжкі забаранілі па-расейску, немає ні ў продажы, ні ў бібліятэках. Можна, конечно, дзесьці знайсці, але ўсё па-украінску. Я лічу, што влада павінна паказваць прыклад. Прыклад, што наша мова павінна быць украінская.
Чаму гэта так у такі спосаб зараз гэта не павінна здзіўляць нікога, таму што такія адбываюцца падзеі ва ўкраіне. Але чаму людзі таксама не хутка пераходзяць, гэта ж не адзін год павінен прайсці, каб чалавек навучыўся. Я хачу яшчэ выказаць, што я вельмі ганаруся, шмат украінцаў перайшло на украінскую, тыя, што размаўлялі па-расейску. Вядома, гэта публічныя людзі, але хто, як не яны, павінны паказваць прыклад усім людзям. Дзякуй. Дзякуй. Тамаш, у Польшчы беларуская меншасць, калі казаць пра беларускую меншасць, мае магчымасць вывучэння, ёсць ліцэі, допустим, таксама з дадатковай беларускай мовай навучання, але ўвогуле ў Польшчы ведаем, што пытанне, польская мова, вядома, дамінуе, ніякай пагрозы польскай мове няма. Але часам мы бачым, хаця бы, калі гаворка пра Сілезію, пра Слёнск, часам, калі гаворка ідзе пра тое, што прызнаць, не прызнаць, ёсць вельмі гарачыя дыскусіі. Адкуль яны бяруцца? Ці, гэтыя мовы, кашубская, беларуская на Падляшшы, ці там гуральская, ці яны могуць адчуваць некую пагрозу, то што яны знікнуць праз палітыку дзяржавы ці не? Перш за ўсё, у Польшчы ёсць закон, які быў уведзены згодна з законамі Еўрасаюза, што ў кожнай гміне, дзе больш хіба за 15% моўнай меншасці або нацыянальнай меншасці, такая гміна можа увесці там так называемую дапаможную другую мову. Это не другая афіцыйная, але так называемая дапаможная. Можна прыйсці ў некі там сказаць дзяржаўную установу і на этой мове нешта сказаць. Так. Ну, гэта значыць шмат чаго. Там можна, канешне, у установах карыстацца гэтай мовай, але таксама і гміна можа увесці іншыя законы, звязаныя з гэтай дапаможнай мовай. І гэта даволі складаная тэма, таму што ёсць у нас моўныя меншасці, напрыклад, кашубы, іх не лічыцца іншай нацыяй, гэта лічыцца, што гэта палякі, але з іншай мовай. Ёсць таксама беларусы, напрыклад, якія, там таксама складаная справа, таму што ёсць беларусы, у них ёсць права карыстацца беларускай мовай, але гэта вельмі часта, напрыклад, старэйшыя людзі, якія не ведаюць афіцыйнай беларускай мовы. Значыць, яны размаўляюць па-тутэйшаму, яны размаўляюць у сваёй мясцовай мове, але калі да такой бабушкі там в установе пакладуць бумагу на афіцыйнай беларускай мове, такая бабушка не скарыстаецца гэтым, таму што гэта не такая беларуская мова, якой яна карыстаецца. Таму у гэтых людзей ёсць права карыстацца гэтай мовай, але гэта не заўжды дакладна тое, што яны хочуць і што ім трэба. Ёсць таксама і Сілезія, гэта таксама складаная справа, таму што усе моўныя справы складаныя. Канешне. Тут нават была дыскусія, ці ўвогуле гэта лічыцца дыялектам польскай мовы, ці гэта лічыцца асобнай мовай. Нават у Вікіпедыі напісалі, што гэта этналект. Так, каб скарыстацца такім словам, каб гэта не было ні дыялект, ні мова, бо там была такая спрэчка вельмі моцная. Паліткарэктна, этналект. Проста кампраміс, які нікаго не задавальняе. Як кампраміс. Але у Сілезіі справы ідуць так, што там тварыцца такая тоеснасць, што больш і больш людзей лічыцца асобнай нацыяй. Там фарміруецца таксама погляд, што ёсць у них свая мова, невядома, што з гэтага будзе. Калі у Польшчы была такая больш правая ўлада, яны не вельмі падтрымлівалі гэта, хацелі крыху тармазіць гэты працэс. Цяпер крыху больш да гэтага падыходзіць пазітыўна. Ну, калі сілезцы гэта асобная нацыя, гэта самая вялікая меншасць у Польшчы. Ну, але таксама шмат хто лічыць, што гэта палякі проста, якія размаўляюць на дыялекце. Невядома, гэта, канешне, дынамічныя працэсы, як увогуле ўсе моўныя працэсы. Гэта заўжды неяк фарміруецца, заўжды дзеліцца, злучаецца і гэтак далей. Будзем назіраць за гэтым працэсам, а дзяржава неяк там рэагуе на гэта ў залежнасці ад таго, якія там погляды ў палітыкаў.
Дзякуй. У Злучаных Штатах Амерыкі, наколькі мне вядома, няма афіцыйнай дзяржаўнай мовы на федэральным узроўні, да? Мільёны людзей штодзённа карыстаюцца, допустим, іспанскай мовай, ну і іншымі. Як вы думаеце, ці вот агульная мова, яна неабходная для адзінства краіны, ці шматмоўнасць гэта вот, хутчэй перавага ў выпадку Злучаных Штатаў? Мікрафончик возьмите. Так, офіційна у нас няма афіційнай нацыянальнай мовы, але насамрэч ангельская дамінуе паўсюль. І цікава, што цяпер нават ёсць такі рух за тое, каб ангельская мова была афіцыйна прызнана нацыянальнай. Нарэшце. Так, так. Бо, увогуле называюць Злучаныя Штаты могілкі моў. Бо усе імігранцкія мовы з часам знікаюць. Это, у выпадку з іспанскай мовы, па-першае, гэта, можна сказаць, амаль одна из коренных мов, у плане гістарычна, бо на паўднёвым захадзе там прынамсі 16-17 стагоддзя размаўляюць па-іспанску, так? Так што, але, калі глядзець, што сталася з нямецкай мовы ў Амерыцы, бо ў пачатку 20 стагоддзя была шмат нямецкамоўных, былі нямецкія школы нават, але у сувязі італьянская там крыху. Італьянская, у меншай ступені, але ўжо падчас Першай сусветнай вайны, у выніку антинемецкіх настрояў ўжо пачалі зачыняць гэтыя нямецкія школы, і не толькі нямецкія, нарвежскія, там шведскія, так што вось. І гэта паўтараецца з кожнай новай хвалі іміграцыі, з цягам часу пераходзіць. Але ўрэшце рух той, які выступае за то, што ангельская мова стала афіцыйнай, пераможа і не будзе праблем. Так, і асабліва при Трампу гэта ён сам, напэўна, падтрымлівае, хаця я не ведаю, ці выказваўся ён на гэты конт, але я думаю, што сапраўды гэта частка яго электарата якраз за гэта. Дзякуй вам вялікі. Анхела, у Іспаніі ёсць рэгіёны са сваімі мовамі, праўда? Ёсць. Каталонская, баскійская, галісійская, і часам становіцца мова таксама часткай палітычнага канфлікту. Рэгіяналізм, мова. Па-вашаму, як захаваць рэгіянальныя мовы, але не ператвараць моўнае пытанне ў падзел грамадства? Не ведаю. Шчыры адказ. Не, калі ёсць моўны падзел, ёсць сацыяльны падзел. Я не ведаю, як не рабіць падзел з падзелу, не? Так, але чтобы это не было палітыкай. Вот, глядзіце, яны гавораць па-баскійску, яны, значит, хочуць невядома што, дрэнна жадаюць Іспаніі. Это ж не заўсёды так. Не, абсалютна гэта не так. То есть праблемы няма? Не праблем. Праблемы ёсць, не одна праблема, так? Не, праблемы ёсць, канфлікты ёсць. І гэта не адзін канфлікт, не адна праблема. Але гэта, вядома, неадназначная сітуацыя, што калі я выбіраю ў гэтым кантэксце гэтую мову, гэта значыць, што я камусьці дрэнна зычу, так, чагосьці такога. Не, у Іспаніі, таксама, так, пануюць гэтыя еўрапейскія законы, рэгуляцыі, як у Польшчы. Вось, ранмоўца казаў. І, вядома, былі розныя перыяды, таму што мова
заўсёды, як мне здаецца, ну можа недобра я кажу, заўсёды звязаная з ідэнтычнасцю. Ну і гэта нацыянальная ідэя. Калі хтосьці з Каталоніі прыедзе у Мадрид і будзе гаварыць з каталонскім акцэнтам, на яго будуць паказваць, што он калхознік з вёскі. У Мадрыдзе акурат не будзе такога, таму што ў Мадрыдзе вельмі мала хто ўжо з мадрыдскім акцэнтам размаўляе. Ну Мадрид, ну гэта такі горад, які ўсіх працягвае. Ну то есть, але праблемы ёсць, але не такія вялікія. Не, праблемы ёсць розных памераў. Ясна. Так, але гэта не такі падзел, або такая логіка, што калі А адразу Б, так, калі мова каталонская, ну то адразу ідэалогія такая ці Ясна, не абавязкова ну палітыка. гэта не абавязкова. Ёсць ну, вядома, ну, можа, трохі меней, але ёсць людзі вельмі, ну, правых поглядаў, якія па-каталонску размаўляюць, людзі, якія за незалежнасць, напрыклад, ну, што раз меней, таму што калі ты жывеш у Каталоніі, ўжо немагчыма без каталонскай мовы нармальна працаваць. То есть это як бы ну, сенсе, ну, як немагчыма, ну, цяжэй, так, цяжэй. Ну, калі хочаш у публічнай сферы, не толькі ў Каталоніі, краіне Баскаў, Галісіі, Валенсіі, толькі вялікія праблемы, і можа я пра гэта скажу, таму што вельмі мала кажуць пра гэтую мову, ёсць з аранскай мовай. Гэта мова ў Арагоне, пра якую амаль ніхто не ведае, і ў гэтым праблема. Таму што іспанскія, скажам так, суафіцыйныя мовы або рэгіянальныя мовы, яны упісаны, адукацыя ідзе на гэтых мовах мінімум. Калі ты хочаш у публічнай сферы, здаецца, ўжо Б2 просяць, гэта абавязкова, это вымаганне. Аранская, яна губляецца, яна памірае. Я не ведаю, чаму дакладна, ну можа, таму што это вельмі маленькая меншасць, акурат, так, аранская. У мяне нават кніжка ёсць з апавяданнямі па-аранску. Мы з вами, калегі, у меня ёсць 3 кніжкі па-палеску, але палеская мова, напэўна, выжыве, і аранская выжыве, будзе добра. Няхай жыве. Дякую. Скажыце, Валенцін, у Кітае, як бы, ну, ёсць, вядома, адзіная дзяржаўная моўная палітыка, але пры гэтым ёсць таксама розныя мовы, правда, там уйгурская, мангольская, тыбецкая. Дзе, па-вашаму, ёсць вот мяжа паміж неабходнасцю агульнай дзяржаўнай мовы і правам народаў розных захоўваць сваю моўную ідэнтычнасць? Я думаю, што кожны этнос мае права захоўваць сваю мову і сваю ідэнтычнасць. І дзяржава таксама павінна забяспечваць умовы для выкарыстоўвання іх моў. І з іншага боку, калі гэтыя этносы жывуць у адной вялікай дзяржаве, дзе дамінуе толькі адна мова, то гэта небяспечна, што іхнія мовы выцесняюцца гэтай дамінуючай мовай. І я думаю, што дзяржава павінна паважаць іх права на сваю мову, на сваю ідэнтычнасць. І таксама можна было б правесці паралельна дзве мовы ў рэгіёнах, дзе жывуць гэтыя этносы. Гэта моя думка. Ага, добра, дзякую ўсім вам, што выказаліся. Это цяжкае моўнае пытанне заўсёды, тым больш беручы пад увагу, допустим, нашу гісторыю, калі вядома, для таго, каб у савецкія часы, а зараз зноў гэта вярнулася, на жаль, для таго, каб зрабіць кар'еру паспяховую, ну, то трэба было гаварыць па-расейску. Цяжка было вельмі выбіць з беларусаў вымаўленне беларускае, так смяяліся з гэтага, што ты кажаш там рюкзак, так, ці румка, а не рюмка, чэсна, да, чэсна, нечесна па-расейску. І гэта для каго была вялікая траўма ў дзяцінстве. Мой стары сябра, он гадоў на 10 мне старэйшы, ён беларускамоўны ў жыцці, але он дагэтуль не можа сказаць г. Да? Гаварыць, он кажа, гаварыць.
Я питаюся його, кажу, слухай, а я просто цікаво, чому ти вельми, ти просто так класно говориш по-белорусски, а вот этого «г» не можешь сказать, только «г». А он каже, ты знаешь, меня так, у меня был такий стрес, на меня так був такий ціск, коли йому гадоў было 10 ці 12, з боку і бацькоў, і настаўнікаў, і усіх, што ён просто штосьці ў него здарылася такое, што ён дагэтуль не можа ад гэтага пазбавіцца. Мінула ўжо 50 гадоў, ён дагэтуль не можа пазнаць некае нешта там у галаве, так, пераключылася. Так што это складанае пытанне, але у нас яшчэ былі цяжка вымаўляльныя беларускія словы, але у нас літаральна 2 хвіліны эфіру, 3, таму я іх просто скажу. Па-першае, само слово цяжка вымаўляльны. Цяжка вымовіць. Цяжка вымаўляльны. Алёна? Цяжка вымаўляльны. О, добра. Сканструяваны. Ну да. Пераўвільгатненне. Боже ты мой. Это пра балаты. Патрэбна пераўвільгатненне, так? Потым это, до речі, дослали, это глядачі досилали. Неутаймовний імпет, розбещеність, это тут так само нікого не дотичиться. Теперь это популярное слово, которое зробили эту мемовую песню «Щучинщина». Ще хтось дослав «Щасливий щупак со Щучинщини». Як я? А? Щупак со Щучинщини. Так, «Щасливий щупак со Щучинщини». Чому «Щасливий щупак»? Ну, хорошо. І життєстверджальне. О, хороше слово. Наконець, я ще раз дякую усім, хто був сьогодні, хто глядів, хто був у студії. Нагадаю, Олександра Шопаліна, журналістка, Курт Вулхайзер, доктор і ад'юнкт Варшавського університету, Анхела Еспіноза, поетка і перекладчиця, Валентин Цюй, магістрант Ягелонського університету, Альона Кулей, мама 2 білорусочок, їм привітання, і Томаш Блядинець, інженер і редактор Вікіпедії. І на завершення 2 слови, ведаеце, я пачуў таксама крытыку перед гэтай праграмай, што, маўляў, вось платформа «Рэспубліка» задумвалася як месца гарачай дыскусіі, а ты апускаешься да невядома чаго. Калі вось пагаварыць пра беларускую мову, трэба было б взяць людзей рускамоўных, трэба было беларускіх, каб яны спрачаліся, трэба было падаць дадзеныя, у нас столько-то вот там процентаў таго. Я это все трэба. Я разумею, што это трэба, што это пытанне таксама важнае, но часам, ведаеце, добры прыклад лепшы любой, чым любая дыдактыка і маралізатарства. Таму я вельмі спадзяюся, што сённяшняя размова акурат была добрым прыкладам для тых, хто хоча, быць можа, перайсці на беларускую мову, але саромеецца, не пераходзіць. Паглядзіце, людзі з розных краінаў, з розных кантынентаў гавораць па-беларуску, не саромеюцца гэтага ў штодзённым жыцці таксама, не толькі ў працы. Так што, шаноўныя, не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Дзякуй і да пабачэння ў наступным выпуску праграмы «Рэспубліка» на канале «Беларус Тумороў».